Сябры, яшчэ дзень таму мне здавалася, што Лукашенко не даў пераламіць сябе праз калена, калі быў візіт да Пуціна. Потым паляцеў у Пекін, дамовіўся з Сі Цзіньпінам, Беларусь, значыцца, захаваецца мір, Беларусь пад кітайскім парасонам. Але гэта памылковыя былі ўяўленні пра сітуацыю. Таму што Лукашенко не кантралюе тэрыторыю Беларусі. Зеленскі прасіў прыбраць рэтрансляторы, якія наводзілі дроны на ўкраінскія гарады. Но Лукашенко не змог яе вырашыць. 25 чэрвеня, оказывается, пры ўдзеле вот этих рэтранслятораў ва Украіну заляцелі дроны, ударылі па горадзе Коростень. І тады украінцы нанеслі удары мілітарнай кампаненты ўглыб тэрыторыі Беларусі. І рэтрансляторы былі знішчаныя. Потым яшчэ выступаў Сырскі, што яшчэ адзін застаўся. Хутчэй за ўсё і па яму нанеслі удары. І ведаеце, ўжо ёсць негатыўныя наступствы. Вось што кажа прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзім Кабанчук. Тэрыторыя Беларусі ператварылась в транзітную зону. Учора зетныя каналы вылі, што праз тэрыторыю Беларусі транзітам заляцелі дроны, якія бомбілі Расію. Я маю суб'ектыўную думку, што калі расійскі генштаб будзе мець планы па пашырэнню эскалацыі і дзеля гэтага ім патрэбна будзе выкарыстаць тэрыторыю Беларусі ці нават узброеныя сілы Беларусі, яны гэта зробяць. Ці будуць прынамсі намагацца зрабіць незалежна ад таго, ці пагаджаецца з гэтым Лукашенко, ці не пагаджаецца. Але тое, што Беларусь пераўтварылася ў прахадны двор для шахедаў, гэта паўбеды. Вось у нас на рацыі выйшла інтэрв'ю з вайсковым экспертам з Украіны Грабскім, чалавек блізкі да цэнтраў прыняцця рашэнняў. І ён тлумачыць, што прадаецца бензін з Беларусі, забяспечваецца Расія, там дыспаліва, авіяцыйнае паліва і гэтак далей. Кампаненты зброі. На этом трымаецца эканоміка Беларусі. Но Украіна все не можа гэтага далей дапускаць. У іх мэта збіць патэнцыял Расіі па атрыманні нафтапрадуктаў, напрыклад, да мінус 30%. Беларусь перашкаджае. І будуць наносіцца удары па лагістычных ланцужках. Не па тэрыторыі Беларусі, а вось блізка мяжы ў Расіі, што проста это все нельга будзе пастаўляць, і это будуць грандыёзныя праблемы для беларускай эканомікі. Но это не самая вялікая праблема. Самая вялікая праблема, што выглядае падобна, што все-таки салдатаў і афіцэраў узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь уцягнуць у вайну, але на іншым напрамку, не на украінскім, але пра гэта ў наступным відэа.